Старажылы вёскі Майскае Жлобінскага раёна добра памятаюць бойкага юнака Мікіту Кавалёва. Разам з іншымі камсамольцамі ён дапамагаў малазямельным вяскоўцам арганізаваць калгас у роднай вёсцы. Пасля заканчэння сямігодкі Мікіта працаваў у калгасе. Затым працаваў шафёрам у Жлобіне. У 1931 годзе Мікіта Рыгоравіч быў прызваны на службу ў Чырвоную армію. Камсамолец Мікіта Кавалёў стаў танкістам, адным з лепшых механікаў-танкістаў у часці. Пасля заканчэння службы Мікіта Рыгоравіч працягвае вучобу далей. У 1937 годзе ён з адзнакай скончыў Ульянаўскае танкавае вучылішча. Мікіта Рыгоравіч прайшоў баявы шлях ад салдата да палкоўніка. Калі пачалася Вялікая айчынная вайна, наш зямляк быў камандзірам танкавага батальёна. Мікіта Рыгоравіч прымаў удзел у разгроме ворага пад Масквой, у вялікай бітве на Волзе, бітве на Курскай дузе. Мікіта Рыгоравіч вызначыўся падчас бітвы за Дняпро. Яго танкавы батальён першым прарваў абарону фашыстаў у ваколіцах Кіева і ўварваўся ў горад. За перыяд барацьбы з нямецкімі захопнікамі на правым беразе ракі Дняпро Кавалёў Мікіта Рыгоравіч паказаў узоры мужнасці і геройства, праявіў выключную здольнасць кіраваць танкавым батальёнам. У складанай баявой абстаноўцы, калі правабярэжны плацдарм быў яшчэ невялікі па сваім памерам, танкавы батальён пад кіраўніцтвам Мікіты Кавалёва праявіў выключную здольнасць па пашырэнні плацдарма. 24 красавіка 1944 года гвардыі майор Мікіта Кавалёў быў удастоены высокага звання Героя Савецкага Саюза з уручэннем ордэна Леніна і медаля «Залатая зорка». У гонар Мікіты Рыгоравіча Кавалёва устаноўлена памятная мемарыяльная дошка на плошчы вызваліцеляў у Жлобіне. Яго імя носіць цэнтральная вуліца ў вёсцы Майскае.